Выходзіць сонца ў свой абход дарогаю спрадвечнай. За днямі дні, за годам год плывуць у бесканечнасць. Нясуць яны з сабой і нас, як шчэпкі ў хвалях сініх. Пытаем мы сябе не раз, дзе плынь сваю запынем. Шмат дзе на Беларусі і за яе межамі давялося жыць Канстанціну Міхайлавічу Міцкевічу. Вёска Мікалаіўшчына на Стаўбцоўшчыне з яе маляўнічым наваколлем, вёскі і вёсачкі на Пухаўшчыне, Магілёўшчыне, Віцебшчыне, Гомельшчыне, а яшчэ Вільня, Перм, Каўказ, Беласток, Пецярбург, Масква, Ташкент. Але нідзе ён не жыў так доўга, як у беларускай сталіцы. Мінск быў яго домам амаль 36 гадоў. Першае знаёмства паэта з горадам адбылося ў 1906 годзе. Тады ён наведаў сталіцу па службовых справах, будучы настаўнікам Верхменскага народнага вучылішча. Бываючы ў горадзе, малады педагог абавязкова наведваў кнігарню, што месцілася на рагу былых Захар'еўскай і Серпухоўскай вуліц. Неўзабаве пачаліся візіты ў губернскі Мінск з нагоды спраў палітычных. Гэта былі выклікі на допыт Мінскага акружнога суда па справе ўдзелу ў прафесійна-палітычнай агульнадэмакратычнай арганізацыі Всерасійскі саюз настаўнікаў. Следства цягнулася на працягу 1906-1908 гадоў. Педагога Міцкевіча абвінавачвалі ў падрыхтоўцы і правядзенні ўстаноўчага з'езду настаўнікаў Мінскай губерні, распаўсюджванні нелегальнай палітычнай літаратуры. Адлік коласаўскага жыхарства ў Мінску пачынаецца з 1908 года. Праўда, пачынаецца ён бязрадасна. Першым гарадскім жытлом стаў сумна вядомы Пішчалаўскі замак. Нягледзячы на ўзмоцнены нагляд турэмшчыкаў за палітычнымі вязнямі, у няволі коласам былі напісаны многія вершы, пачата паэма «Новая зямля», з'явілася задума паэмы «Сымон Музыка». У верасні 1911 года, пасля выхаду з турмы, Колас пакідае Мінск. Пад стук колаў таварнага вагона Канстанцін Міцкевіч прыгадваў родны край, дарагія і мілыя сэрцу мясціны, з якімі быў разлучаны амаль 10 гадоў. Паэт-настаўнік вяртаўся з Куршчыны ў Беларусь. У маі 1921 ён са сваёй сям'ёй прыбыў у Мінск, каб працягваць настаўніцкую кар'еру на пасадзе старшага выкладчыка методыкі выкладання роднай мовы у беларускім педагагічным тэхнікуме. Вучнямі Коласа ў тэхнікуме былі вядомыя нашы літаратары Пятро Глебка, Паўлюк Трус, Максім Лужанін, Алесь Якімовіч і іншыя. Цэлая кагорта маладых, таленавітых, апантаных беларускай культурай людзей. Адзін з іх, Максім Лужанін, прыгадваў: «Нам заўжды здавалася, што ён памятае і ведае ўсіх, бо неяк па-хатняму цёпла і прытульна было на яго лекцыях. Быццам вёў іх не настаўнік, а калі не бацька, дык вельмі нехта прыветлівы са старэйшых сваякоў». Канстанцін Міхайлавіч ахвотна замяняў лекцыі чытаннем толькі што напісаных твораў. Затое мы вучылі методыку мовы найбольш старанна, каб не ашукаць яго і саміх сябе. Ён ведаў гэта і таму падпісваў заліковыя кніжкі, не вагаючыся, без асаблівага апытвання. Клапаціўся Канстанцін Міхайлавіч справамі сваіх калег-пачаткоўцаў і ў саюзе пісьменнікаў. Памятаюць яго і сцены Беларускага дзяржаўнага універсітэта, дзе з лістапада 1923 па студзень 1926 Колас быў дацэнтам кафедры беларускай мовы на педагагічным факультэце.
Некалькі гадоў давялося Коласу жыць на прыватнай кватэры ў заможнага мінскага гаспадара Вільгельма Русецкага. Сям'я тым часам папоўнілася. Менавіта тут у Канстанціна Міхайлавіча і Марыі Дмітрыеўны нарадзіўся трэці сын Міхась. Тут, у Старажоўцы, Колас скончыў свае найлепшыя паэмы «Новая зямля» і «Сымон Музыка». Напісаў аповесці «У палескай глушы», «У глыбі палесся», «На прасторах жыцця», вершы, п'есы, казкі. Поруч з выкладчыцкай і творчай працай паэт займаецца і навуковай дзейнасцю. Ён дзейны супрацоўнік Інстытута беларускай культуры, які пачаў працу ў 20-тыя гады ў Мінску. Калі ўрад рэспублікі прыняў пастанову аб рэарганізацыі індылкультаў Беларускую акадэмію навук, Якуб Колас быў зацверджаны правадзейным членам акадэміі. 26 кастрычніка 1929 года Канстанцін Міхайлавіч быў абраны віцэ-прэзідэнтам. На гэтай пасадзе ён працаваў 28 гадоў, да апошніх дзён жыцця. Наступным месцам жыхарства стаў пабудаваны ўласны дом у ціхім вайсковым завулку, побач са сталічным паркам імя Профінтэрна. Нязменнага месца сустрэч і спатканняў, амаль адзінага месца ў горадзе для культурна-спартыўнага адпачынку грамадзян. Сям'я ў Канстанціна Міхайлавіча ў той час была досыць вялікая. Пад адным дахам жыла сям'я Міцкевічаў і родныя Марыі Дмітрыеўны. У гэтым доме паэт напісаў легендарную дрыгву, прысвечаныя сыну Міхасю «Міхасёвы прыгоды», займаўся перакладамі, былі пачаты паэма «На шляхах волі» і Рыбакова хата. На другім, ніжэйшым беразе Свіслачы месціўся дом Янкі Купалы. Часта, ідучы пешшу з універсітэта або саюза пісьменнікаў дадому, Колас наведваў свайго сябра. Праветлівасць, гасціннасць і спагаду Коласа і яго сям'і ведалі ўсе. У Коласавай хаце некалькі тыдняў жылі Іван Дамінікавіч з Уладзіславай Францаў, калі падчас веснавой паводкі 30-го года Свіслач затапіла сядзібы Мінчукоў, у тым ліку і Купалаў дом. З Янкам Купалам добра сябравалі. Добрае надвор'е яны гулялі па вялікім коласаўскім садзе, што акружаў дом, або сядзелі на лаўцы, шчыра гутарылі, чыталі адзін аднаму свае вершы, урыўкі з твораў, вялі размову пра лёс беларускай літаратуры. Часта заседжваліся да позняга вечара, і тады можна было пачуць, як яны спявалі свае любімыя песні. У доме панавала атмасфера ўзаемнай пашаны і павагі, гасціннасці, дабрыні і добразычлівасці, добрых адносін з суседзямі. Гасцямі дома бывалі Цішка Гартны, Змітрок Бядуля, Максім Гарэцкі, Міхась Чарот, Янка Маур, Кузьма Чорны, Кандрат Крапіва, Міхась Лынькоў, Пятрусь Броўка, Пятро Глебка, іншыя беларускія пісьменнікі, а таксама скульптар Заір Азгур, беларускія вучоныя, рэжысёры, акторы. Спакойнае і утульнае жыццё было перарвана пачаткам Вялікай айчыннай вайны. 24 чэрвеня 1941 года дом Якуба Коласа быў зруйнаваны нямецкай бамбёжкай. Я быў на папялішчы свайго дома. У гэтай магіле шмат пахавана дабра, і самае дарагое, што ў ёй пахавана, мае кнігі, мая бібліятэка, рукапісы, яшчэ нідзе не абнародаваныя. Яны загінулі беззваротна. У снежні 1944 года Якуб Колас вяртаецца з эвакуацыі. У цэнтры горада, побач з гуллівым праспектам, у засенні дрэў і кветак, дзе шчабятанне птушак заглушае шум машын, у невялікім драўляным доміку, у дворыку Акадэміі навук, знайшоў прытулак паэт і яго сям'я. Штогод сядзіба добраўпарадкоўвалася. Неўзабаве тут з'явілася група дрэў, пасаджаная Якубам Коласам у гонар членаў сям'і.
Дубы — сімвал самога паэта і яго сыноў Данілы, Юркі і Міхася. У акружэнні дубоў бярозка, памяць аб пяшчотнай спадарожніцы жыцця Марыі Дзмітрыеўны. Вясною сядзіба квітняе блакітнымі незабудкамі, якія нагадваюць аб адданасці дарагім людзям і вечнасці высакароднага пачуцця. Поруч з яблынямі, вішнямі, слівамі, грушамі, кустамі маліны, парэчкі на сядзібе прапісаліся ліпы, клёны, каштаны, серабрыстыя елкі, піхта, вінаград і улюбёны коласам ядловец. Сярод кветак засталося месца і жыту. Гледзячы з вокнаў, як расце збажына, Якуб Колас з любоўю пісаў у вершы з майго летапісу. Стаіць моя хата між хвой кучаравых, і купіна жыта на клумбе пры ёй. Свая ў мяне пожня, і дрэўцы, і травы, пляцоўка, і двор свой, і я ў сябе свой. Пры жыцці народнага паэта у доміку заўсёды было шмат людзей. Прыходзілі пісьменнікі, настаўнікі, літаратары, сябры. Часта заходзілі наведвальнікі да Канстанціна Міхайлавіча і як да дэпутата Верхоўнага Савета СССР. Сёння, больш як праз паўстагоддзя, гасцінны і добразычлівы гаспадар вітае кожнага, хто прыходзіць да яго хаты ў госці, як бы даючы наказ словамі ў замалёўцы мой запавет. Я прыйшоў у жыццё не для сябе само, я прыйшоў дзеля вас. Калі вам будзе добра, калі вы пойдзеце па праўдзівай дарозе жыцця, калі вы будзеце мець на ўвазе не толькі сябе, але і народ, які вас пусціў у жыццё, і калі вы будзеце жыць народам дзеля народа, тады я скажу: няхай жа будзе шчасліва ваша дарога.